Дзяржаўная установа адукацыі, маладзечанская сярэдняя школа нумар 1 імя Янкі Купалы. Вяршыцкая Анастасія, вучаніца 10 класа. Ларыса Гапеева, жанчына. Жанчына – нерасказаная казка. Хоць 100 разоў чытай, не дачытаеш. І незвычайнай прыгажосці краска, якую сярод іншых адшукаеш. Яна прыходзіць сны, бытая згадка. А што было, таго ўжо не маеш. Жанчына бы складаная загадка, якую не заўсёды разгадаеш. Яе каханне вечныя пакуты, і сэрцу нікуды ад іх не дзецца. А можа стаць і кроплею атруты, да дна, якую выпіць давядзецца. Жанчына нібы чыстая крыніца, з празрыстаю, халоднаю вадою, з якой удосталь хочацца напіцца, адчуўшы смак гаючага напою. Жанчына нібы светлае натхненне, узнёслае, як песня веснавая, цудоўнае, чароўнае імгненне, якое толькі раз у жыцці бывае. Владзімір Караткевіч, «Дзікае паляванне караля Стаха». Я глядзеў на яе са здзіўленнем. Гэты запал, гэта натхненне уласным словам зрабілі яе твар незвычайным. Я толькі тут зразумеў, што ніякая яна не непрыгожая, што перада мною незвычайная дзяўчына, прыгожая дзіўнай, трохі вар'яцкай прыгажосцю. Ух, якая гэта была прыгажосць! Напэўна, такімі былі нашы старажытныя прарочыцы, якія біліся ў атрадах мурашкі і мужыцкага Хрыста. Гэта была прыгажосць незямная, замучаная горкімі вуснамі і вялікімі чорнымі сухімі вачыма. І раптам усё гэта знікла. І перада мною сядзеў той самы заморыш. Але я ўжо ведаў, якая яна на самай справе. І ўсё ж мне вельмі, вельмі не хочацца паміраць. Я так хачу сонца, іншых, небачаных мною лугоў, дзіцячага смеху. Я вельмі хачу жыць, хоць і не маю на гэта права. Толькі гэта і дало мне магчымасць вытрымаць гэтыя 2 гады, хоць выйсця няма. Тут начныя крокі, малы чалавек, блакітная жанчына. Я ведаю, я памру. І ўсё гэта дзікае паляванне караля Стаха, яно заб'е нас. Яна змоўкла. Змоўкла на цэлую гадзіну, пакуль не прыйшоў час ісці па пакоях.